Яны прызнаюцца дзякуючы песні, іх жыццё працягваецца. калектыў журавушка, з любанчыны за сваю аўтэнтычную манеру выканання трапіў у спіс культурнай спадчыны Юнеска. Дый і па ўсёй краіне, на розных канцэртах і святах яны жаданыя госці. З любанскімі бабулямі пазнавімілася Антаніна Станкевіч. Их легка пазнаць позвонкі галасах і незвычайнай манеры выканання калектыую журавушку ўжо даўно ператварыўся ў мясцовую знакамітасть. Хоць да такой славы не імкнулись, а так атрымалася усё жыццё спявалі да ды звычки мяняць ужо поздно. Раней чыны выходзілі ў поле выключна так з песняй зараз усе яны знаходзяцца на законным падпучынку, але песня ўсё ж таки засталася у іх жыцці. Жанчын не безкакетства прызнаюцца часам прыходзілася збягаць з дому потайкі каб трапіць на чарргую рэпетыцыю ці канцэрт домамашнія нярэдка раўнавалі зусім нядзіўна улічваючы вялікую папулярнасць калектыву і ў раёне ў вобласці і, і нават у краіне пуска а вы толькі пачуе ўсёндадзежу ніж бяруяру на колхоз Почему не пускал так Mm. пакры трах не ні краса мобу хапілію Ддзяцінства гэтых жанчын прыйшлося якраз на пасляваенны час кажуць калі б не песня спраўляцца з цяжкасцямі было б куды складаней Ды і зараз песня сапраўды ім жыць дапамагае весело. Ж продолжаццаяро паеш, так паешча. дома паплачашю ідзеш яно. хочацца весяло ў калектывах з бареаэсам рэпертуары выключна фальклорныя песні пра жыццё звычайных жанчын яны вельміпростыя калі прыслухацца зразумела кожнаму беларусу сцвярджае мастацкі кіраўлет зараз их гастрольны графік распісаны вельмі сцісла спачатку новоговагоднія святы потым народныя масніцы гукані вясны а там ужо старэйшая удзельніца сполнцца 80 гадоў на свой юбілейзінайдараманчук паацала даць вялікі сольнік і запрасіла нас у госці тым больш что вопыт выступлення ў самых незвычайных месцахжо ёсць толькі уже, То -то, уже дзе мы не побывалі а у мінску да крема канцайкра Сколькі будзе Дайжо нашны клуб нас паведзіць старых То я памірала кажу божа мой божа, куды у нас прыядзе эт начны клуб Плану калектывы даволі амбіцыйныя, ды сіл спяваць яшчэ хапае. нядаўна за сваё майстэрства атрымалі аўтамабіль, а значыць можна працягваць ездзіць па гастролях. Антоніну Станкевіч Юрыць хановішгенства Тленавін.